кого ты смотри? Афишу «Первая лига». Видите? Тяжко. А ты поставил уже? Звучит государственный гимн Республики Беларусь. Добрый день усім аматарам беларускага футбола. Вас вітае стадыён юнацтва ў Слонімя, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку матча чацвёртага тура матчлайн першай лігі паміж мясцовым Слонімам 2017 і футбольным клубам Астравец. Рыхтуемся мы пасачыць за цікавай гульнёй. Супернікі ў турніры табліцы знаходзяцца побач. 5 і 6 месца на 5-м радку. Дорогие друзья, право первого касания мяча в сегодняшней игре предоставляется воспитаннику слонимского футбола, ветерану легендарного слонимского коммунальника, который прошел с командой путь от второй лиги до высшей лиги чемпионата Республики Беларусь. Встречайте, Игорь Николаевич Игнатович. Символичный первый удар по мячу у нас будет проводит один из легендарных мясцовых футболистов Игорь Игнатович, и рыхтуется у нас команды до гульни. Отбылся это самое первый удар, будем глядеть мы. Игорь Николаевич Игнатович, ваши аплодисменты. И рыхтуемся мы. Скажем мы с вами, что Слоним выиграл у первых двух турах, у стартовым матч першай лігі слонімчане былі мацнейшыя за Барановича 2-1 ліку той сустрэчы. У другім туры перагулялі з мінімальным лікам Гомель-2, а у трэцім саступілі фінскай вайне 3-1. Што тычыцца Астраўца, то ў першым туры былі прадстаўнікі поўначы Гродзенскай вобласці мацнейшая за Мінск-2 4-1. Потым з гэтым жа лікам яны саступілі на выездзе футбольнаму клубу Ліда і ў трэцім туры перагулялі гомельскі локаматыў 2-0. Вось такая у нас дыспазіцыя ў турнірнай табліцы. Адна сустрэча нашага тура ўжо адбылося. Дынамо 2
учора мінімальна перагуляла Гомель 2, а сёння нас з вами, акрамя нашай сустрэчы, чакаюць яшчэ дзве. І будзем глядзець мы не толькі за вынікамі нашага матча, але і за сустрэчамі, якія будуць распачынацца а 17:30. БТ-2 у нас прымае Unix Labs, а Бумпрам пазмагаецца з Барановичамі. Працуе на гульні для вас сёння каментатар БФФ Іван Міцкевіч, і хуценька мы будзем звяртацца да стартавых складаў. Ну а пакуль Слонім у сваёй першай атацы перахапляюць мяч астраўчане і знову на падборы вяртаюць сабе гэты самы мяч гаспадары. Ну а мы хуценька паразмаўляем пра склады каманд. Пачнем з Слоніма. Сергей Падрэцкі, галоўны трэнер, пра яго мы з вами ўжо узгадалі. І наступны стартавы склад каманды гаспадара. Голкіпер і капітан нумар 44 Андрей Агапаў, у полі нумар 2 Кирилл Крутарошкін, нумар 3 Віталь Пара, нумар 4 Іван Сёмін, нумар 5 Дмитрий Вячорка, нумар 6 Ягор Пятроў, нумар 8 Роман Мушулаў, нумар 9 Вячаслав Попава, нумар 10 Евген Машагин, нумар 13 Ягор Кудинов і нумар 15 Александр Чыш. Вось такі стартавы склад сёння ад Сергея Падрэцкага, і мы з вами звяртаемся да склада футбольнага клуба Астравец. Галоўны трэнер гэтай каманды Юрый Каратай і наступныя стартавыя 11 ад гасцей. Вадим Юхнович, голкіпер, 99 нумар на яго цішотцы. З палявых футбалістаў на сёння з'явіліся 8 Александр Бакіноўскі, 9 Денис Хвастович, 11 Ясин Барат, 12 нумар Микита Качур, 15 у Дмитрия Тураўца, 17 Владислав Белашевич, 20 Герман Жарнасек, нумар 23 капітан каманды Юрий Воловик, нумар 25 Владислав Яцкевич і нумар 27 Іван Толкачов. Пакуль на перакрыжаваных курсах у нас адбываецца гульня, ну а мы нагадаем пра судзейскую брыгаду, якая працуе на сённяшняй сустрэчы. Яна у нас прадстаўляе гомельскі рэгіён, узначальвае яе прадстаўнік абласнога цэнтру, адзін з найлепшых арбітраў Беларусі апошніх гадоў Амін Курхелі. Дапамагаюць яму Віктор Гетиков, город Гомель, Андрей Пугач, город Хойники, четвертый арбитр Александр Гусар, город Слоним, и инспектор нашей сегодняшней сустрэчы Геннадий Ляўчук, город Брест. Вот такие у нас официальные особы у протоколе, и агучыўшы усе гэтыя імёны прозвішчы, можем мы з вами сачыць за футболом. Але ж адразу нагадаем, што тытульны партнёр, які з'явіўся ў першай лігі упершыню з 2020 года, прапануе прапанову для сваіх карыстальнікаў, для сваіх гульцоў 22% на кожнае папаўненне рахунку. Але, шановнае гаспадарства, азартныя гульні і стаўкі – гэта справа кожнага, нікога не заклікаем да іх, толькі даводзім вам інфармацыю. Першы вуглавы ў нашым матчы рыхтуецца Астравец адбівацца пасля стандарту, і Вадим Юхнович зараз рыхтуе свае вароты пасля удара Романа Мушулава, і яшчэ адзін вуглавы пакінулі 8-га нумара аднаго абаронца Астраўца. Ну а Слонім можа занесці сабе ў актыў гэты самы першы стандарт, і будзем глядзець за спробай нумар 2 ад гаспадароў поля. І рыхтуюцца у нас і львы выканаць гэтую падачу. Зноў жа вялікая колькасць футбалістаў на мяжы штрафной. Забягання, падача, але ж паветра выйграюць ужо астравецкія хлопцы. Спроба другім тэмпам разгарнуць гэтую атаку, але Мікіта Качур перахапляе мяч у Ягора Кудзінова. Кудзінов вяртае сабе валоданне, падача ў штрафную, адбіваецца зноў за Астравец. І на падборы Александр Чыш упэўнена дзейнічае, Слонім зноў жа з мячом. Пакуль што па першых хвілінах больш актыўныя гаспадары поля, але ж тут справу можна спісаць адразу на некалькі фактараў. Па-першае, гуляе Слонім на натуральным пакрыцці, трэба Астраўцу час, каб да яго адаптавацца, плюс каманда гасцей прыехала на гульню дзень у дзень, і патрэбны таксама час, каб адаптавацца пасля дарогі. Але ж гэта ўсё пазафутбольныя фактары, а першае, што будзе ацэньваць наш паважаны глядач, наш паважаны заўзятар
гэта тое, што каманды дэманструюць на поле. Рыхтуецца астравец выканаць стандарт аут на карысць зялёна-белых. Моцны закід, але ж адбіваецца Слонім і гучыць свісток. Аміна Курхелі становішча па-за гульнёй фіксуецца на стадыёне юнацтва. Это чей? 6-я хвіліна у нас распачынаецца. І пакуль што астравец спрабуе адціснуць гульню ад сваіх варот, але ж Слонім вельмі актыўны. Бачым мы спробу гасцей разгарнуць атаку. Закід ад Балавіка ў бок Качура не праходзіць. І зноў жа астравец мячом валодае. Яшчэ адзін вуглавы у нашым матчы цяпер ужо для гасцей, і будзем глядзець за першым падобным стандартам з боку астраўца. Рыхтуецца у нас стандарт. Юрый Воловик пайшоў да мяча. І будем глядзець за вуглавым цяпер ужо каля ворот Слоніма. Пайшла падача і ратуе сваю каманду абаронца, але ж удар праз сябе, і гэта 0-1 на карысць гасцей. Забівае астравец, і будзем глядзець мы, хто ж адзначыўся гэтым забітым голам. Выходзяць наперад госці нашай сённяшняй сустрэчы, і гэта 0-1. Вось такім нечаканым прыгожым ударам хтосьці з гульцоў, хто быў на падборы, выводзіць астравец наперад. Ну проста гол тура у першай лізе як мінімум. Ратаваў там пасля падачы Балавіка абаронца Слоніма свае вароты, мог Юрый і закруціць гэты мяч адразу з вуглавога, але не дазволіў гэта зрабіць абаронца. Але ж падбор застаецца за астраўцом. Прыгажэйшы удар па усіх паказчыках, і такое пачуццё, што Гол в воротах футбольного клуба «Слоним» 2017 забил Владислав Яцкевич. патрэніраваліся з пляжнымі футбалістамі. Гэта Владислав Яцкевич і яго гол у сённяшнім матчы. Пайшла перадача ад гаспадароў бліжэй да штрафной, перахапляе мяч астравец, і віншуем Владислава з гэтым прыгажэйшым узяццем ворот. І, магчыма, зараз Нікалас Альварада, які можа і сочыць за нашай трансляцыяй, прыглядзіцца да гэтага форварда, каб узмацніць нашу пляжную зборную, якая ўжо 1 мая распачне свой выступ на чэмпіянаце свету па футболе на далёкіх ад Беларусі Сейшэльскіх астравах. І як мы падтрымліваем нашы любімыя каманды, так мы можам і падтрымаць нашу нацыянальную зборную, якая з'яўляецца адным з фаварытаў турніра. І таму сачыце за трансляцыямі і чэмпіянату свету па пляжным футболе, не толькі на футбол 11/11 мы з вами глядзім. І будзем мы працягваць сачыць за нашай трансляцыяй. Распачаў Слонім гульню пасля стандарта. І будзем глядзець за атакай гаспадароў. Добрая перадача ў бок чужа, але ж Дмітрый Туравец адпраўляе мяч па-за межы поля поглядам, і Вадзім Юхновіч будзе яго адпраўляць у гульню ад сваіх варот. «1-0» у нас на пачатку сустрэчы на карысць астраўца. Владислав Яцкевич вывел каманду наперад, і рыхтуецца Вадзім Юхновіч увесці мяч у гульню. Галкіпер, які сёння ўжо паўплываў на гульню, паўплываў на ход нашага матча. Ну а мы будзем глядзець за тым, як Слонім пераходзіць у сваю атаку. Змянілася каманда з прыходам Сергея Падрэцкага, і нягледзячы на вельмі складанае міжсезонне, добрыя вынікі, добрую гульню дэманструе Слонім на пачатку сезона. І трэба зазначыць, што пасля першых 2 тураў каманда
з гэтага раённага цэнтру была лідарам першай лігі. Хто ж чакаў такога ад клуба, які ледзь знаходзіў футбалістаў у гэтым міжсезонне. Много каго праглядзелі, много каго знаходзілі і ў мінорных расійскіх лігах. І вось у нас яшчэ адзін момант можа ўзнікнуць. Удар па воротах ад Мушнёва, але ж забірае мяч у рукі Вадзім Юхновіч. Вельмі актыўны гэты 8-й нумар, футбаліст з Расійскай Федэрацыі. Але ж Вадзім Юхновіч зноў жа ратуе сваю каманду. Зноў жа Слонім пераходзіць у сваю атаку. І чуем падтрымку фан-сектара. Слонім паляцела па стадыёне. І будзем глядзець за наступнымі падзеямі нашага матча. Але ж зазначым, што у апошнім сезоне на гэтым стадыёне Слонім у Астраўца выйграў 2-1. Тады гаспадары перарвалі сваю серыю без перамог у гэтым супрацьстаянні, і гэтая самая перамога стала першай у гісторыі Астраўца і Слоніма. Супрацьстаяння ў межах першай лігі, і вось сёння Астравец, па сутнасці, прыехаў выпраўляцца за апошні сезон. Ну а што тычыцца сустрэчы на поўначы вобласці, то там гаспадары былі мацнейшыя. 3-2. 1-2 Астравец прайграў тут у Слоніме, і таму можам мы зрабіць выснову, што даволі выніковае супрацьстаянне у гэтых каманд. Супрацьстаянне вельмі эмацыйнае, ўсё ж такі у нас рэгіянальнае дэрбі. Распачалася гісторыя супрацьстаяння ў 2022 годзе, але скажам пра гэта пасля. Пакуль што ў нас Герман Жарнасек выносіць мяч за межы сваёй штрафной. Закід наперад. Александр Бакіноўскі паскараецца за мячом, але не паспявае паўабаронца. І скажем мы з вами, што ў 2022 двойчы Астравец быў мацнейшы. 23 красавіка у Астраўцы быў зафіксаваны лік 3-0. 27 жніўня у Слоніме госці з тым жа лікам былі мацнейшыя таксама. У 2023 Астравец дома перамог 1-0. 8 красавіка адбылася гэтая сустрэча. 15 жніўня ў Слоніме гаспадары былі бітыя 0-5. І сустрэчы сезона 2024, пра іх мы ўжо казалі. 3-2 перамога гаспадароў у Астраўцы і 2-1 перамога гаспадароў у Слоніме. Вось такая гісторыя супрацьстаянняў у гэтых двух каманд. І пакуль што 0-1 у нас на карысць гасцей, дзякуючы голу Владислава Яцкевіча. Але бачым мы, што не здаецца Слонім, нічога не зламалася ў гульні каманды пасля прапушчанага мяча, і ўсё гэтак жа актыўна ідуць у барацьбу, у атакі футбалісты гаспадароў. І прагучаў свісток Аміна Куркелі. Не вельмі часта выступае ў гульню арбітр, і стандарт у нас на карысць Слоніма. Далёкі закід, але ж не атрымліваецца удар. Па воротах адкідка наперад. Там Ясін Барат прадолжае зачапіцца. Добег на мяча Александр Бакіноўскі, але ж завалодае ім Вячеслав Папава, футбаліст Слоніма, які мінулы сезон правёў у мінскім дывізіёне другой лігі, гуляючы за футбольны клуб Крумкачы. А дагэтуль Вячеслав Папава быў часткай каманды Серабранка Волат. Вось так, такія каманды, як Слонім, як Асіповічы, даюць хлопцам, якія гулялі на полях другой лігі, вялікія шансы праявіць сябе. І вось ведаем мы, напрыклад, Тіта Арджей Йорбі, які зазяў як зорка ў Слоніме і зараз гуляе за ліду. Яцкевіч з мячом, стандартны для Слоніма, але ж пара недакладна падаў. Яцкевіч на Бакіноўскага гуляе, і бачым мы, што зараз Александр дзейнічае у нас на пазіцыі правага вінгера замест Івана Толкачова. Аддае
Бакіновскі перадачу на Яцкевіча, але той да мяча не паспявае. Агапаў будзе уводзіць мяч у гульню, і у нас з вами 15-я хвіліна падышла да сканчэння. Рыхтуецца галкіпер. Распачаць гульню ударам ад варот. Але падбор за гасцямі. Вось зараз спрабуюць гаспадары перахапіць мяч, ляжаць на газоне два футбалісты, сутыкнуліся яны нагамі. Але ж ніякага парушэння правілаў у гэтым эпізодзе Амін Курхелі не пабачыў. Дакладна рашэнне арбітра. І у прынцыпе адзначым і тое, што Курхелі много барацьбы дазваляе на футбольным поле. Працуе арбітр у такім вось, як кажуць, каментатарскім штампам, англійскім стылі. І, у прынцыпе, не уваходзіць у гульню, калі не трэба. І вось сёння мае момант пара, але ж не праходзіць ён абаронцу Астраўца. Маладая лінія абароны, дарэчы, у зялёна-белых, асабліва яе цэнтр, Герман Жарнасек 2005 года нараджэння, 2003 Дмітрый Туравец, прадстаўнікі двух, магчыма, мацнейшых акадэмій нашай краіны, Мінска і сталічнага Дунама адпаведна. Але ж, што трэба адзначыць, вельмі малады склад і ў Слоніма. Толькі Андрэй Агапаў у нас нарадзіўся ў мінулым тысячагоддзі, астатнія футбалісты у нас 2000 года і маладзейшыя. Вось такая цікавая статыстыка. Ну а у Астраўца ёсць Ясін Бара, ёсць Юрый Воловік, якія нарадзіліся ў нас у апошнім тысячагоддзі. Гучыць свісток Аміна Курхелі, спынены наш матч. І рыхтуецца Слонім увесці мяч у гульню пасля стандарта. Гэта аут на карысць гаспадароў, і парушэнне правілаў на палове поля супернікаў дапускаюць гульцы у сініх цішотках. Дарэчы, трэба зазначыць прыгожыя формы у абедзвюх каманд. І што прыгожа, што цікава, Астравец у гэтым новым белым комплекце дэбютуе у першай лізе. На апошняй сустрэчы хатні з Лакаматывам прадставілі зялёна-белыя свой хатні комплект, сёння прадстаўляюць гасцявы. І трэба зазначыць, што у апошнім матчы атрымалася перамагчы. Магчыма, і гэты камплект таксама стане шчаслівым. Закід наперад, вядзе барацьбу адзін з нападаючых. Быў гэта у нас Вячаслаў Папава, Пятроў. Папава ў штрафную заходзіць, Пятроў цягне сам мяч, выбівае Юрый Воловік, прычым выбівае мяч па-за межы поля рыкашэтам ад суперніка. Удар ад варот Вадзіма Юхновіча. І ў нас з вами ўжо 19-я хвіліна. 0-1 на карысць Астраўца. І рыхтуецца у нас Вадзім Юхновіч увесці мяч у гульню. Другі матч запар праводзіць гэты галкіпер у старце Астраўца, але адзначым сёння адсутнасць у заяўцы Артёма Белага. Атрымаў пашкоджанне пляча галкіпер. Няма сёння і знаёмага слонімскім заўзятарам Захара Кандратовіча. Ён у першым туры у сутыкненні з футбалістам Мінска атрымаў пашкоджанне і дагэтуль аднаўляецца. Затое з тых, каго ведаюць заўзятары адной і другой каманды, у складах ёсць пэўная колькасць футбалістаў. Што тычыцца склада Слоніма, то на лаўцы сёння знаходзіцца Іван Фурман. Удар па варотах у нас ратуе Андрэй Агапаў сваю каманду. Яшчэ мяч у гульні захоўвае права галкіпер, зрывае ён авацыі стадыёна. І невялічкі правал у нас абароны.
каманды гаспадароў. Закід наперад, бяжыць Папава да гэтага мяча, але ж ёсць там Герман Жырнасек, які выбівае мяч куды падалей, па-за межы поля, сюды на трыбуны. Пара выкидывае мяч у гульню і не атрымліваецца. Адваротная перадача, сыходзіць мяч па-за межы поля. Віталь Пара — гэта футбаліст, які выйшаў з сістэмы гродзенскага Нёмана. Ну а мы будем глядзець за яшчэ адным стандартам, заадно паглядзім паўтор удара Яцкевіча, які адбіў Андрэй Агат. Зноў жа Яцкевіч у нас наперадзе, зноў жа актыўны. І зноў жа удар адварот. Дмітрый Туравец не дазволіў Папаве да мяча дайсці, але ж без парушэння правілаў. Слонімскі футбаліст зваліў на газон суперніка, і таму толькі удар адварот у нас з вами. 21-я хвіліна падыходзіць да свайго сканчэння. І дагэтуль лік у нас 0-1. Зноў з мячом Агапаў. І распачынае галкіпер Слоніма атаку сваёй каманды. Закід наперад. Выйграе барацьбу ў абаронцы футбаліст у сіняй цішотцы. Пара. Таксама закід у штрафную. Барацьба там за мяч, але ж становіцца яго уладальнікам Вадзім Юхновіч. Яшчэ адзін удар. Яшчэ адзін. Галкіпер будзе пачынаць гульню ад сваіх варот. Пачынаў нядаўна Агапаў. Цяпер будзе пачынаць Юхновіч. І будем глядзець мы за новай атакай у нашым матчы. Папава, які тэхнічны футбаліст, добрая скідка атрымалася, але ж не дайшла яна да партнёра. Вось зараз Ясін Бара можа скарыстацца памылкай абаронцы, прабівае мараканец, але ідзе мяч літаральна ў сантыметрах ад стойкі. Як жа зараз памылілася абарона Слоніма. Вельмі блізкі быў Ясін Бара да дэбютнага гола у складзе Астраўца. Віталь Пара і Кірыл Крутарошкін там адзін аднаго не зразумелі, хаця здавалася, абодва футбалісты з'яўляюцца выхаванцамі адной гарадзенскай акадэміі. Але ж вось так атрымалася, што яны памыліліся абодва. І у нас цяпер ужо Слонім у сваёй атацы. Можа быць небяспека каля варот гаспадароў. Каля ворот гостей ляжит на газоне футболист Астраўца, і свисток Аміна Курхелі нашу гульню спыняе. 24-я хвіліна. І лік у нас дагэтуль 0-1. Рыхтуецца Юхновіч адправіць мяч наперад. І разганяецца атака Астраўца, але ж разганяецца яна па-за межы поля, не хапае. Футбалістам каманды гасцей яго межаў для таго, каб разгарнуць сваю атаку, але ж мы з вами не ў дваравы футбол гуляем, тут усё ж таки межы поля ў нас з вами закон. Зноў жа чуем падтрымку Слонім адказвае, і невялічкі гасцявы фан-сектар ёсць у нас. І заўзятары зелена-белых сёння на гульні. Яцкевіч спрабуе за мяч зачапіцца, але Кірыл Крутарошкін не дазваляе. Нападаючы на Астраўца, збегчы наперад, Нікіта Качур. Будзе гэты абаронца мяч уводзіць у гульню. Паступова выйграў Качур канкурэнцыю на левым краі абароны. Ёсць у яго канкурэнта Артём Трацяк. Но пакуль Качур у першых матчах не гуляў, вымушаны быў гэтую зону закрываць нават Юрый Воловик. І
Цяпер у нас цэнтральная абаронца стаецца мячом валодаць, Туравец аддае на Жирносека, Жирносек з мячом. Жирносек, моцны захід на Ясіна Бара. Бара за мяч зачапіўся, але у становішчы па-за гульнёй ён гэта зрабіў. І будем глядзець мы за стандартам на карысць Слонима. Славянином хочешь поговорить? Насамрэч, у найпрыгажэйшым горадзе адбываецца ў нас гульня. Непадалёк знаходзіцца і вядомы парк Альберцін, і Жыровіцкі манастыр. І, ў прынцыпе, у самім Слоніме много чаго ёсць паглядзець, і тая ж старая сінагога, і цэрквы, і касцёлы, і ўсё іншае. Таму для тых, хто цікавіцца у нас не толькі футболам, але і беларускімі краявідамі, такая вось рэкамендацыя прыехаць калісьці на выезд за любімай камандай у гэты стары прыгожы горад і паглядзець на мясцовыя славутасці. Ну а тым часам у нас захлябнулася атака Астраўца, адказвае сваім наступам Слонім, але ж не атрымліваецца з першай спробы у гаспадароў поля свой наступ разгарнуць, не атрымліваецца і са спробы нумар 2. Трымаецца мяч на палове поля Слоніма, і тут Мікіта Качур правілы парушае, збівае з ног ён Івана Сёміна, футбаліста, які таксама прадстаўляе Расійскую Федэрацыю, і перайшоў у Слонім са складу каманды трудовыя рэзервы Спорт Академ Клуб Москва. Вось такая складаная назва. І рыхтуецца у нас Кірыл Крутарожцы. Увесь мяч у гульню. Отправляется мяч у штрафную, збивают там Вячеслава Попова, але ж усё можа правілу показвае Амін Куртхелі. Ну і пакуль трэба зазначыць, за першыя 27 хвілін ніякіх пытанняў да арбітра не ўзнікала. Рыхтуецца Юхновіч. Увесці мяч у гульню. Толкачоў. Добрая перадача здавалася, але перахапілі сланімчане, выбілі мяч па-за межы поля і вугловы для Астраўца. Пасля першай спробы гэтага стандарта менавіта госці і забілі. Будем глядзець за гэтым стандартным становішчам. І будем сачыць за вуглавым. З іншага края, да рэчы, будзе у нас ісці падача. Валавік на бліжэйшую стойку, удар па воротах, і забірае мяч у рукі Андрэй Агапов. Разгоняется атака Слонима и порушение правил от футболиста Островца. Будет небяспечный штрафный. Падтрымліваюць у нас тут не толькі фанатскія сектары, але ж і простыя заўзятары, і рыхтуецца у нас небяспечны стандарт. Будем глядзець за гэтай падачай. З боку футбалістаў Слоніма Астравец выйграе паветра, падбор за гаспадарамі і другі тэмп нашай з вами атакі. Яшчэ адзін свісток Аміна Куртхелі. Становішча па-за гульнёй зафіксавана ў гэтым эпізодзе. І занадта далёка залез у нас у штрафную футбаліст Слоніма, які, дарэчы, нават з мячом не знаходзіўся. Вось яна
праца правіла пасіўнага становішча па-за гульнёй. Але гэта частка футбола, трапляў такія моманты нават Кіліян Мбапэ, таму і у нашых краях, у нашых краявідах можа гэта пабачыць. Закід наперад, Хвастовіч чапляецца за гэты мяч, скідае далей, але яго адрасатам становіцца Андрэй Агапаў. Яшчэ одна атака Слоніма, сыходзіць мяч па-за межы поля, гэта аут на карысць гаспадароў. Будзем глядзець за стандартам і чакаем мы. Укідай мяча з-па-за межаў поля, добрая падача ў штрафную. І Йохновіч мяч у рукі забірае. Атака ўжо на палове поля Слоніма. Не атрымліваецца дакладная падача, вынас ад гаспадароў. Могуць яны разгарнуць сваю атаку, але ж занадта моцная перадача. І нават дзіцяці, якое знаходзіцца на трыбунах, не спадабаўся гэты прыз. Вось што цікава, менавіта пад не вельмі дакладную перадачу пабачылі мы і пачулі дзіцячы крык. Крык адчаю, крык незадаволенасці гэтай атакай. І таму у нас тут насамрэч заслонім заўзець ад мала да вяліка, як кажуць. 32-я хвіліна падыходзіць да свайго сканчэння і 0-1 на карысць астраўца. Маладыя людзі каля нашай каментатарскай пазіцыі па-свойму ацэньваюць кожнае падзенне футбалістаў астраўца, нібыта балеюць за двух іспанскіх грандаў, разумеюць, што у сімуляцыях. Но тым часам у нас астравец разгортвае сваю атаку, але ж спыняецца яна парушэннем правілаў. У штрафной Агапава будзе у нас удар са стандарта ад галкіпера. Паглядзім паўтор. Закід ішоў у штрафную і Ясін Бара быў няправы, здаецца, у эпізодзе, на які звярнуў сваю увагу Амін Куртхелі. Мог зараз атрымацца небяспечны момант пасля закіду ў Слоніма, але ж не атрымалася. І забірае мяч тоже ў рукі Вадзім Юхновіч. Прыціскае Слонім высокім прэсінгам сваіх апанентаў, адбірае мяч. І не вельмі добрая перапасоўка прыводзіць да таго, што доходзіць мяч да Андрэя Агапава. Лепей памыліўся там Крутарожкін, але ж не дазволіў Ясіну Бара з мячом сустрэцца. Разганяецца атака Слоніма левым краем. Перадача на Папаву, але ж не праходзіць яна. Яшчэ одно парушэнне правілаў, збівае суперніка з ног Яўген Машагін, футбаліст, які у мінулым сезоне гуляў за клуб Івацевічы ДСШ-4. І акрамя выступаў у другой лізе, гэты клуб вядомы тым, што з'яўляецца ён дзеючым уладальнікам Кубку рэгіёнаў Беларусі і ў апошнім сезоне гуляў у Кубку рэгіёнаў УЕФА. Вось такі у нас яшчэ еўракубкавы баец, але ж Івацевічы нібыта іслаш у першым раўндзе скончылі свой выступ у еўракубках. Рыхтуецца у нас падача ў штрафную, бо Яцкевіча не дазваляць абаронцы Владзіславу з мячом сустрэцца. Яшчэ адна падача. Яцкевіч жорстка мяч прымае. Белашевіч, моцная перадача ў бок Барак, не праходзіць. І тут у нас Юрый Воловик выйграе паветра. Не вельмі удалы закід на партнёра, але ж не карыстаецца Слонім магчымасцю выйсці ў контратаку. Перакрываюць зону футбалісты астраўца.
І свісток Аміна Куртхелі фіксує порушення правил на поле гостей. Няправыя былі гаспадары при адборы мяча. Яцкевич. Збіваюць яго з ног, і першая жоўтая картка ў нашым матчы дэманструецца яна гульцу у сіняй цішотцы, ззаду па нагах усё дакладна. І нават калі Амін Куртхелі дазваляе так гуляць, то не трэба гэтым злоўжываць. 10-й нумар Слоніма атрымлівае гэта папярэджанне. Яўген Машагін, і здаецца, за апошнія 2 хвіліны гэты футбаліст двойчы парушыў правілы. І ў нас з вами небяспечны стандарт цяпер ужо на карысць астраўца. Не так даўна Слонім падаваў прыкладна гэтай жа пазіцыі, ну а цяпер будзе падаваць астравец. Рыхтуецца у нас стандарт, і будем глядзець, хто яго будзе выконваць. Мяняюць мяч. Штосьці адбылося за перад апошнім. Юрый Воловик каля мяча гучыць свісток Аміна Куртхелі, які дазваляе капітану астраўца гэту падачу выканаць. Ідзе мяч у штрафную, скідка ад Жарнасека, удар здалёк ад Бакіноўскага, але ж ідзе мяч толькі на вуглавы. І яшчэ адзін стандарт. Менш за 10 хвілін у нас застаецца да сканчэння асноўнага часу першага тайма. Падача з вугла поля, падбор за астраўчанамі, удар па воротах, і зноў жа Агапаў ратуе сваю каманду. Іван Толкачоў тут прабіваў, і у нас з вами 37-я хвіліна. Яшчэ адзін вуглавы. І будем глядзець за падачу на бліжэйшую стойку. Выбівае там мяч футбаліст Слоніма, і Віталь Пара на падборе. Перахоп ад астраўца. Спрабуе каманда Юрыя Каратаю сваю атаку выйсці, не атрымліваецца. І аут на карысць Слоніма. Зноў жа гаспадары будуць разгортваць атаку, парушэнне правілаў, і супакоўвае футбалісту Амін Куртхелі і адной і іншай каманды. І вось зараз Юрый Воловик аб нечым паразмаўляў з арбітрам, таксама атрымаў ад яго вуснае папярэджанне Мікіта Качур. І рыхтуецца у нас команда гаспадароў выканаць гэты стандарт. Мацнейшы закід у штрафную, але ж Юхновіч забірае мяч у рукі, не дазваляе Сёміну нават паспрабаваць прабіць. Ну і таксама Дмітрый Туравец, яго мы адзначым у абароне астраўца у гэтым эпізодзе. Туравец таксама сваёй каманду дапамог. Чуем мы падтрымку гасцявога фан-сектара. Таксама, як мы ўжо заўважалі, ёсць заўзятары астраўца. Але ж ўсё ж таки не так много сёння з поўначы в обласці прыехала аматараў футбола. Ўсё ж таки пятніца, працоўны дзень, і не кожны здолее атрымаць выходны ці працаваць па іншаму графіку, не 5-2. І таму не столькі, колькі б хацелася заўзятараў у нас на сённяшнім матчы. І атака астраўца хутка разгортваецца, перадача ад Толкачова ў штрафную, прапускае Яцкевіч, але ж забірае мяч слонімская абарона. І будем мы сачыць за адказам гаспадароў.
Ну, а ведаеце, шановне господарства, просто такі вось невялічкі лайфхак для дырэктароў наших футбольных клубаў для того, каб падняць наведвальнасць. Лайфхак, які выкарыстоўвалі ў Расіі, напрыклад, у Казані. Кіраўніцтва футбольнага клуба «Рубін» пісаў паперы афіцыйныя для дырэктароў заводаў і прадпрыемстваў для того, каб сваіх працаўнікоў тыя адпусцілі параней ці далі нават выходныя для того, каб той чалавек, які хоча прыйсці на стадыён, падтрымаць сваю любімую каманду, мог гэта зарабіць. Вось такія цікавыя акцыі у нас адбываліся у усходняй суседцы, але ж пакуль гэты вопыт да Беларусі не даехаў. 40-я хвіліна падышла да свайго сканчэння, менш за 5 застаецца у нас да сканчэння тайма нумар 1, менавіта асноўнага часу. У нас з вами аут на карысць Слоніма. Бачылі мы, што могуць гаспадары ствараць небяспеку пасля гэтага стандарта. Моцны закід, скидка, і Юхновіч нашы рукі забірае, прычым яшчэ парушае правілы. Футболіст Слоніма на галкіперы быў гэта Роман Мушулаў, самы актыўны у нас у першым тайме, ляжыць на газоне Юхновіч. Ну а мы заўважым, што на лавцы запасных сёння знаходіцца дэбютант заяўкі Астраўца Станіслаў Болдыш, галкіпер, які прайшоў школу Мінска, даходзіў нават да працы з асноўнай камандай, але ж апошнія паўгады знаходзіўся без футбола. І зараз, як казаў у інтэрв'ю перад сезонам Юрый Каратай, галоўны трэнер зелёна-белых, набірае форму і даюць яму трэнеры Астраўца вялікі шанс вярнуцца у футбол. Юхновіч выходзіць з варот, блізка было да суперніка, але ж выносіць мяч в адзін куды падалей, аут на карысць Слоніма. 42-я хвіліна у нас з вами ідзе. І будем глядзець мы за аутом на карысць гаспадароў на сваёй палове поля. Распачалася у нас гульня, яшчэ адзін аут. Цяпер ужо у зоне цэнтральнага кола. І будзем сачыць за дзеяннямі абедзвюх каманд. Гаспадары і госці вядуць барацьбу за мяч, выйграюць яе астраўчане. Перадача наперад не праходзіць. Зноў жа закід, чапляецца за мяч Яцкевіч. Бара открывается напераде, Яцкевич с мячом, ёсць там и Хвастович, але ж стратил хуткость атаки. 25-й номер Астраўца отдал им передачу на девятку. Воловик уключился в атаку и аут на карысць Астраўца. Полетела по стадионе Слонім, нават и падтрымка свайго фан-сектара не патрэбная, вельмі актыўна. Заўзятары Астраўца свою команду падтрымліваюць. І будем глядзець мы за наступной атакой. І яна сканчваецца у нас аутом на карысць Астраўца. Рыхтуецца у нас падача. І будем глядзець за тым, як гаспадары скарыстаюць, як гаспадары адаб'юцца. Госці скарыстаюцца гэтым эпізодам. Не атрымалася ў Астраўца нічога стварыць. І 44-я хвіліна у нас шчаслівай не становіцца для адной з каманд. Ну а пакуль рыхтуецца у нас Андрэй Агапов. Увесці мяч у гульню. Качур. Моцны вынос ад Круторожкіна. Папава не сустракаецца з мячом. Герман Жернасек выйграе хуткасны забег у 9-го нумара Слоніма. Качур
Закид на Хвастовича. Хвастович наперед. Бара постарается, але становится па-за гульней. Гучыць свісток Аміна Куртхелі і усё ж таки перарываецца прыгажэйшая атака Астраўца, але ж тут, ведаеце, трэба зазначыць Германа Жарнасека. Добрую працу выканаў гэты цэнтральны абаронца. Прыкладна 15 секунд да сканчэння асноўнага часу у нас застаецца, і бачым мы, што чацвёрты арбітр Александр Гусар, які прадстаўляе горад Слонім, не ўздымае нават табло з дададзеным часам, таму можам мы зрабіць выснову, што Амін Куртхелі нічога не дадае, і дакладна 45 хвілін, нават не перагуляўшы ніводнай секунды, Амін Куртхелі адводзіць камандам у першым тайме. Перапынак у нас з вами на стадыёне юнацтва ў Слоніме на 7-й хвіліне. Астравец азначыўся 1 у першым тайме голам. Владислав Яцкевич ударом праз сябе адкрыў лік у нашым матчы. 15 хвілін адпачнем, адпачнуць каманды, арбітры, замцядры, адпачніце і вы. Налейце сабе новы кошык гарбаты, ешні магчыма перайсці на каналу і працягвайце сачыць за футболом.
Мы вертаемся ў Слонім, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2 супрацьстаяння мясцовага Слоніма 2017 і футбольнага клуба Астравец. 0-1 пасля першага тайма. На 7-й хвіліне Владислав Яцкевич ударом праз сябе адкрыў лік у нашым супрацьстаянні. Рыхтуемся мы да пачатку тайма нумар 2, ну а пакуль скажам, што ва ўсіх сустрэчах сённяшняга дня у нас ситуация падобная. Лік 0-1 на карысць гасцей. Unix Labs выйшлі наперад у супрацьстаянні з БТ-2. Там адзначыўся голам Ягор Бабіч. Што тычыцца матча Бумпрам Барановича, то Мартин Артюк прамым ударам з вуглавога вывеў наперад сваю каманду. Рыхтуемся мы да пачатку другога тайма. І будем з вами сачыць за футболом. Будем глядзець, ці адбудуцца у нас нейкія замены. Бачым мы, што Александр Гусар сваё табло не уздымае. Распачаўся другі тайм, свісток Арміна. Футбольный клуб «Слоним» 2017 замена. Вместо игравшего футбольного 6 Егора Петрова в игру вступил Виктор Берг, номер 14. Виктор Берг под 14 номером вышел на поле у футбольного клуба «Слоним». Виктор Берг нападаючы, славуты для клуба, славуты для города. Сапраўды мясцовая легенда, якая у мінулым сезоне па сутнасці вярнулася у футбол прафесійны для таго, каб дапамагчы сваёй камандзе. Гучыць свістакамі на Куркхелі. І першы стандарт у нас небяспечны для Астраўца, каля штрафной у руку мяч пападае футбалісту Слоніма. Таму паглядзім мы за гэтай спробай, а потым ужо будзем размаўляць пра склады каманд. Паглядзім. Мы за штрафным. Рыхтуецца падача. Юрый Воловик каля мяча, но от спроба удара от капитана Астраўца пайшла, але ж Андрей Агапов зноў жа надзейны. Пробежимся по складах команд. Футбольный клуб «Слоним» 2017, галоўны тренер Сергей Падрэцкі и наступный склад на другі тайм. Андрей Агапов, 44 номер, галкіпер и капитан, у поле ему дапамагаюць. Другі Кирилл Круторожкин, третий Виталь Пара, четвертый Иван Семин, пятый Дмитрий Вячорка, восьмый Роман Мушулов, 9-й Вячеслав Попава, 10-й Евген Машагин. Ляцить, дарачи, Попава у нас с мячом, открывается Берг, устакается, Берг, Олег не пускает огонь до мяча. Вадим Юхнович, яшчэ установивший паза гульнёй, знаходзіўся 14-й номер Слонима. 10-й Евген Машагин, 13-й Егор Кудинов, 14-й Виктор Берг и номер 15 Александр Чиж. Что тычыцца Астраўца, галоўны тренер Юрий Каратай и наступный стартовый склад без ніводнай замены. Вадим Юхнович, галкипер, номер 99, Александр Бакиновский, 8, Денис Востович, 9, Ясин Бара, 11, Никита Кашур, 12, Дмитрий Туровец, 15, номер Владислав Белашевич, номер 17, Герман Жернасек, 20, Юрий Воловик, капитан команды, номер 23, Владислав Яцкевич, 25 и Иван Толкачев, номер 27. Не вельмі удалая перадача от футболистов Астраўца. И будет у нас удар от ворот Агапова. Перахапілі мяч астраўчане. Падача ў штрафную, але ж пералятае яна і сваіх, і чужых. І будзе ў нас зноў удар ад ворот. Яшчэ один падобны стандарт мы з вами назіраем за апошнія хвіліны. І адзначым адразу уключэнне актыўнасці атакі Слоніма з выхадам Віктора Берга. І прыкладна ўжо на першай хвіліне свайго знаходжання на поле гэты нападаючы стварыў небяспеку, перагуляў абаронцаў, але ж усё ж такі установіўшы паза гульнёй знаходзіўся. Скідка на Хвастовіча.
але ж выходзіць мяч па-за межы поля і удар ад варот. Менавіта ад Дзяніса мяч ідзе па-за межы поля. Добра адпрацоўваюць абаронцы Слоніма у гэтым эпізодзе. Яўген Машагін там дзейнічаў па пазіцыі. І будзем мы глядзець за яшчэ адным ударам ад варот. Машагін аддаў перадачу. Кудзінаў вымушаны ніжэй гуляць. Закід наперад. І гэта просто хлеб Віктора Берга. Вось гэтыя далёкія закіды. Кудысьці збегчы, паспрабаваць зачапіцца за мяч. І, ў прынцыпе, сёння мы бачым у другім тайме супрацьстаянне двух вельмі падобных форвардаў. У складзе Слоніма гэта Віктор Берг, у складзе астраўца Владзіслаў Яцкевіч. У прынцыпе, яны у падобнай манеры дзейнічаюць таксама. Яны абодва любяць пабегаць, зачапіцца за мяч, знайсці прастору за спінамі абаронцаў. Вось зараз зноў жа Берг спрабуе зрабіць тое, што робіць лепш за ўсё, але ж адбіліся абаронцы астраўца. Берг па-за межамі поля, уздымаецца на ногі. Усё добра з гэтым футбалістам. І будзем глядзець мы за новая атака Слоніма. Зноў жа ў нас паўтараецца, у прынцыпе, сцэнар тайма нумар 1. Вельмі актыўныя гаспадары на пачатку паловы. І зноў атака Папава. Няўдалая перадача. Выходзіць мяч па-за межы поля. Гэта аут на карысць Слоніма. Закід выйграе паветра Жарнасек. Папава спрабуе прабіць падбора. І ідзе мяч вышэй за браму. Блізка было ад 9-го нумара слонімскай каманды, і ўсё ж таки не атрымалася забіць. Заспявалі два фанаты астраўца, якія сёння прыехалі на гульню. У Слоніма фан-сектар усё ж такі большы, але ж, як мы ўжо казалі ў першым тайме, усё ж такі пятніца, працоўны дзень, і ніхто з дырэктароў, ніхто з кіраўнікоў заводаў прадпрыемства проста так сваіх супрацоўнікаў на футбол у іншых горад не адпусціць. Рыхтуецца ў нас стандарт, падача з-па-за межаў поля ад Слоніма. Берг за мяч зачапіўся, адгуляўся з партнёрам. Быў там Роман Мушулаў, футбаліст, які у першай палове сустрэчы создаў два найбольш небяспечных эпізоды каля варот астраўца. Яшчэ одна подача, але ж Юхновіч мяч у руки забірае. Слонім усё актыўней і актыўней пачынае наступаць на вароты супернікаў, але ж трэба зазначыць, што за гэтай актыўнасцю можа атрымацца і памылка, таму трэба быць уважлівымі і ў абароне. Футбалістам Слоніма не бегчы наперад, агаліўшы шашкі. Вось зараз астравец выходзіць у сваю контратаку. Хвастовіч аддае перадачу на Ясіна Бара. Бара з мячом, не ў той зоне, дзе хацеў. Ён з ім сустрэўся. Бара прыбірае суперніка на дрыблінгу, чапляе яго нагу і зарабляе парушэнне правілаў. Усё прыгожа, усё тактычна і ўсё як трэба робіць мараканец. Не паспяваеш ад суперніка сысці, падстаўся пад парушэнне і зарабі небяспечны стандарт. Тым больш ёсць Юрый Валавік, які можа небяспечна падаць, які можа небяспечна прабіць. І будзем глядзець мы за гэтым штрафным з боку астраўца. Амін Куркхелі вельмі педантычна да сантыметраў усталёўвае мяч на патрэбную кропку.
И рыхтуется у нас Юрий Воловик. Подачу в штрафной, удар по воротах. И лик становится 0-2 на корысть гостей, забивая Островец. И это Иван Толкачев. Працягвае свою выніковую серыю новичок Астраўца, і гэта 0-2 у сённяшнім матчы. Казалі мы пра тое, што трэба Слонімаму быць уважлівымі каля сваіх варот, і вось адна з першых атак Астраўца прыводзіць да забітага гола нумар 2. Таксама казалі мы пра тое, што вельмі падобны сцэнар тайма нумар 2 на тое, што мы бачылі ў першай палове, і таксама пачатак заставаўся за Слонімам, летні першы эпізод каля іх варот, і Астравец забівае гол. 2-0 на карысць Астраўца у нас на пачатку тайма нумар 2, 55-я хвіліна. І вялізную заявку гости робят на тое, каб як мінімум пункт звесці сёння са Слонімам. І адразу чуем падтрымку. Гол у воротах футбольного клуба «Слоним» 2017 забил Иван Толкачев, номер 27. Ну а что тычыцца Ивана Толкачева, то у 4 матчах гэты футболіст набірае 6 пунктаў па сістэме гол плюс пас, 3 галы, 3 перадачы. І здаецца, што ніхто і не здагадаецца, што гэты хлопец з апошнім сезонам гуляў за дублюючы склад дзяржынскага Арсенала, і вось так проста залятае у другую па моцы лігу нашага футбола. Слонім у сваёй атацы спрабуюць гаспадары нешта прыдумаць. Вячорка. Але ж моцная перадача вылятае па-за межы поля. І будзем глядзець за ударом ад варот Вадзіма Юхновіча. Чуем мы падтрымку на трыбуне. Слонім таксама ляцела па трыбунах і крычалка на падтрымку Астраўца. І паглядзім мы за тым, што адбываецца у нас у паралельных сустрэчах. Заадно, ну а у матчах БТ2 Юнік Слабс і Бумтран Барановича сітуацыя не змянілася. Жоўтая картка для Кірыла Крутарошкіна, а Даміна Куртхелі толькі другая жоўтая картка ў гэтым матчы ад гомельскага арбітра. І, у прынцыпе, як мы ўжо казалі ў першым тайме, Амін, у прынцыпе, не так часта уступае ў гульню, ляжыць на газоне адзін з футбалістаў Астраўца. І мы з вами будзем чакаць, пакуль адпрацуюць у гэтым эпізодзе медыкі. Ляжыць у нас Ясін Бара. І глядзім мы паўтор гэтага эпізода. Па нагах атрымаў ад абаронцы Слоніма і без дапамогі медыкаў. Бара ўздымаецца на ногі. Усё ж ўсё добра з мараканцам. Ну і хацелася б, канешне, каб паменш пашкоджанняў было не толькі ў складзе Астраўца, не толькі ў складзе Слоніма, але у складах ва ўсіх складах беларускага футбола. Ну а мы працягваем сачыць. На палове поля Слоніма гульня ў нас праходзіць. Аут на карысць гаспадароў. Жарнасек. Але перахапляю, яго мяч Владзіслава Папала. Добрая перадача бок Віктора Берга. Берг прымае, прабівае па варотах, але ж Юхновіч спраўляецца з гэтай спробай. 59-я хвіліна. І застаецца у нас лік 0-2.
Выбивае Юхнович моцна мяч наперад. Віталь Пара выйграе там барацьбу у Ясіна Бара. Вось такая у нас аманімія прозвішчаў. І працягваем мы сачыць за гульнёй пасля гэтага стандарта. Аут на карысць Слоніма, зноў жа моцны закід. Але ж Астравец на падборы. Зноў жа аут. І ведаеце, калі б працягваў кар'еру адзін славуты англійскі футбаліст, добра вядомы па гульні не ў самых лепшых клубах англійскай прэм'ер-лігі, Роры Дэлап. Але ж вы зразумееце, чаму я кажу, што ён славуты, то ён бы на 100% упісаўся ў склад Слоніма са сваім моцным закідам мяча з-па-за межаў поля. Роры Дэлап быў проста пагрозай кожнага клуба англійскай прэм'ер-лігі, і нават Арсен Венгер, трэнер непераможнага Арсенала пачатку 2000-х гадоў, вельмі баяўся аўтаў ад Дэлапа. Ну а ёсць нават гісторыі, што пэўныя клубы прэм'ер-лігі нават забаранялі яму на трэніроўках перад матчам адпрацоўваць гэты элемент. Ну, уся справа ў тым, што перад тым, як пайсці ў футбол, Роры Дэлап займаўся лёгкай атлетыкай, моцна кідаў кап'ё і потым гэты навык перанёс на мяч. Ну, у нас пакуль што такіх майстроў укідвання аўта няма. Пакуль што ў нас падача ў штрафную. Бара. Не вельмі добрая перадача. І вылятае мяч па-за межы поля, прычым адскоквае ад Машагіна з такой моцу, што Яўген звальваецца на газон. Але ж гэта інерцыя, гэта не парушэнне правілаў, і Уладзіслаў Белашевіч у нас рыхтуецца увесці мяч у гульню. Прычым само гаспадарства адзначым прыгажосць сённяшняй беларускай пагоды. І тут нават няма ніякай памылкі, ведаем мы добра слова надвор'я. Але калі надвор'е добрае, на Беларусі кажуць пагода, пакуль што атака ў нас Слоніма. Але ж не атрымалася у Романа Мушулова разгарнуць яе ударам. Скажем некалькі словаў пра слонімскае надвор'е. Стаіць пагода над стадыёнам, і нават белыя цішоткі Астраўца у нас амаль для ўсіх футбалістаў застаюцца чыстымі. Парушэнне правілаў з боку Александра Бакіноўскага. Паляцела слонім па трыбунах, мацнейшая падтрымка. А у нас Машагін падае ў штрафную, барацьба за мяч, але ж нават перакінуўшы Вадзіма Юхновіча, не атрымалася у слонімскіх футбалістаў забіць мяч у вароты, бо ратуюць яшчэ і абаронцы. Зноў жа працягваецца у нас гульня. Астравец мяч выбівае на палу поля суперніка. Там Яцкевіч вядзе барацьбу з Іванам Сёміным. Сёмін мяч захаваў, паспрабаваў наперад згуляць. Бакіноўскі. Падбор за зялёна-белымі. Таўкачоў. Закід на Ясіна Бара. Але ж не здолеў мараканец за мяч зачапіцца. І сігналізаваў ён Аміну Форцелю, што было парушэнне правіл супраць яго, але арбітр падлічыў, што ўсё было ў межах рэгламенту. Зноў жа атака Слоніма. І не вельмі ўдалая перадача, аут на карысць Астраўца. Гучыць свісток, замена у складзе гаспадароў. Ідзе адпачываць Александр Чыш, і з'явіцца замест яго пад 11 нумарам Іван Фурманаў, добры знаёмы заўзятара Астраўца, бо мінулы сезон гэты футбаліст правёў менавіта ў складзе зялёна-белых. Пра нешта зараз Фурманаў размаўляе з асістэнтам рэферы.
І з'являецца ён на полі. Таксама з'яўляецца у нас яшчэ і 7-й нумар. Гэта Максім Клунок, гулец цэнтра поля. І будзем глядзець, хто у нас таксама пайшоў на замену. Пайшоў Іван Сёмін. Што цікава, намінальнага цэнтральнага абаронца здымае з гульні Сергей Падрэцкі. Магчыма, гэта ўжо спроба гульні ў ва-банк. Таўкачоў. Падача ў штрафную, адбіваецца Слонім. На падборы Качур. Бара. І гэтая атака завяршаецца тым, што сыходзіць мяч па-за межы поля. В футбольном клубе «Слоним» І 2017 агучваюць нам замена. гэтыя самыя дзве Вместо замены. Ивана Семина, игравшего под номером 4, Іван выступил Максим Сёмін пайшоў Клунок, адпачываць. номер Максим 7. Клунок замест яго. І Іван И вместо Александра Чижа, игравшего под номером 15, на поле вышел Сыходзіць Иван мяч па-за межы Кулин, поля. номер Гэта 11. аут на карысць Астраўца. І рыхтуецца у нас аут на карысць зялёна-белых. Пытаюцца у нас у каментарах, дзе Артём Драздовіч, але ж заўзятарам, якія не сачылі за міжсезоннем, магу сказаць, што гэты футбаліст ужо з'яўляецца гульцом гомельскага Лакаматыва. Змяніў ён каманду падчас зімовага міжсезоння, але ж гэта, магчыма, стала найвялікшая страта у складзе зялёна-белых. Што тычыцца склада Слоніма і таго, як ён перазімаваў, то тут галоўнай стратай можна, канешне, адзначыць Тайсіра Адамчыка. Гэты універсальны футбаліст перабраўся ў Воршу да Аляксея Чарнадарова. І, ведаеце, з'яўляўся у сеціве жарт невялічкі, што ў гэтым годзе сланімчан у Воршы больш, чым у самім Слоніме. Але ж ёсць вялікая група сваіх футбалістаў і у складзе Слоніма. Падцягвае Сергей Падрэцкі маладых хлопцаў з мясцовай акадэміі. Ну а тым часам гучыць у нас свісток Амін Курхелі. Прыпыняе гульню, бо парушылі правілы футбалістаў Слоніма. БТ-2, дарэчы, паспеў да перапынку зраўняць лік у супрацьстаянні з Юнікс Лабс. Русакоў адзначыўся голам на 43-й хвіліне. Што тычыцца супрацьстаяння ў Гомлі, Бумпрам дагэтуль прайграе Барановичам. Замена у складзе Астраўца. Ідзе адпачываць Дзяніс Хвастовіч. І замест яго у цэнтры поля з'явіцца Міхась Піліпенка. Расійскі футбаліст вельмі цікавага лёсу. Яшчэ некалькі гадоў таму Міхась быў капітанам моладзевай каманды Спартака. Мог пераходзіць у Спартак-2, але ж якраз апошнім сезонам, калі Піліпенка знаходзіўся у моладзевай камандзе, гэты самы дубль Спартака просто зачынілі. Перайшоў ён у футбольны клуб Цвер з 4-го расійскага дывізіёна, адгуляў там сезон і напрыканцы долучыўся да... Вместо игравшего под номером 11 Ясина Бара на поле вышел Глеб Скрипник, номер 81. Глеб Скрипник, памяняў ён Ясина Бара. Вместо игравшего под номером 9 Дениса Можем Хвастовича зазначыць, што Хвастович, што Бара добрую гульню сёння правялі. Михаил Пилипенко, номер 18. Забітага гола сёння не хапіла. Ну а тым часам падача са стандарта. Юрый Валовік зноў жа каля мяча на далёкую стойку, здавалася б, ён ідзе, але ж перарываюць сланімчане гэтую падачу. Аут на карысць Астраўца. Яшчэ адны стандарт мы з вами паглядзім. І 69-я хвіліна у нас на табло. Чуем падтрымку слонімскіх заўзятараў.
И будем глядеть за стандартом сбоку Островца. Запаливается свечка над половой поля Господарова. Островец на подборы. Яцкевич не здолел развернуть атаку, перехватили мяч. Футболисты Слонима, разгоняется атака, Попава даже наперед, але Дмитрий Туровец выносит мяч на трибуну, пужае дзяўчатак, якія знаходзяцца у нас на першым радзе. І яшчэ одна атака Слонима будзе у нас, подача ў штрафную, выбівае мяч Островец на подборы. Зноў жа Слоним. І вымушаныя гаспадары намаганнямі вячоркі ўсё пачынаць спачатку. Агапаў. Моцны вынос наперад. Попава яго адрасат, але выйграе паветра Мікіта Качур. І захоўваецца мяч у гульні, прычым захоўваецца ў Слонима. Працягвае Слоним мячом валодаць, хаця здаецца, што нікуды спяшацца ўжо можна Астраўцу. А тым часам Машакін аддае перадачу на Кудзінава. Кудзінаў. Дарэчы, Ягор Кудзінаў з'яўляецца тым футбалістам, праз якога многія пераходы расійскіх гульцоў у Слоним афармляліся. Ёсць тут і Саслан Дзарасаў, і Владзімір Дзеў, і той жа Роман Мушулаў, і вось Ягор Кудзінаў, які гуляў у адным з мінорных расійскіх дывізіёнаў, дапамагаў Сергею Патрэцкаму знаходзіць футбалістаў для новай каманды. Дарэчы, аматары брэсцкага Дынама, брэсцкага футбола, якія сочаць за нашым матчам, пачуўшы прозвішча Дзеў, маглі падумаць, што штосьці знаёмае. І так, дакладна. Владзімір Дзеў з'яўляецца братам абаронцы Факела Макса Дзева, які яшчэ нядаўна гуляў у брэсцкім Дынама, а зараз з'яўляецца футбалістам варонежскага Факела. Зноў жа мяч у нас па-за межамі поля. Рыхтуецца Островец выканаць гэта стандарт. І будзем мы глядзець за тым, як мяч сыходзіць зноў жа па-за межы поля. Яшчэ адзін стандарт у нашым матчы і вымушаны болбой у нас лезці на трыбуну для таго, каб гэты мяч знайсці. Аут на карысць Астраўца, укідваецца ён да вуглавога сцяжка. Працягваецца барацьба за мяч і на адскоках даходзіць ён да футбалістаў Слонима, але ж Герман Жырнасек не дазваляе выйсці суперніку ў контратаку. Зноў жа барацьба. Островец на падборы, але ж перахоп ад Слонима. Зноў жа закід наперад у бок Вячеслава Попавы. І гучыць свісток Аміна Куркхелі. Гэта парушэнне правілаў і стандарт на карысць Слонима. Пайшла атака гаспадароў поля. Гэта Машакін. Аддае перадачу ў штрафную. Чапляецца за мяч Попава. Спроба прабіць па варотах, але мяч іде па-за межамі створу. І ніякай небяспекі для Вадзіма Юхновіча, яго партнёра. Вуглавы на карысць Слонима. І будем глядзець за стандартам. Падача ў штрафную. Пералятае мяч усіх футбалістаў, якія там былі. Слоним на падборы. І сыходзіць мяч у нас па-за межы поля. Лухарь старый ёб. І
мячом сустракаюцца, перахоп ад Астраўца, Толкачоў прытрымаў, прайшоў Кудзінава. Перадача наперад, але ж не вельмі яна дакладная. Машагін гуляе на Крутарожкіна. Прытрымаў мяч Кірыл, аддаў на бліжэйшага партнёра. Цяпер ужо краем разгортваецца наша атака, але сыходзіць мяч па-за межы поля, і гэта аут на карысць Слоніма. Філіпенко аддаў перадачу на партнёра. Моцны закід у бок Толкачова. Толкачов спрабуе у барацьбу супраць Машагіна уступіць, але ж парушае правілы 27 нумар Астраўца, і будзе стандарт на карысць Слоніма. 75-я хвіліна. І будуць гаспадары поля распачынаць атаку. Ад сваіх ворот. Закід наперад, на падборы госці. Перахоп ад Слоніма. Берг не прабівае па воротах, Дмітрый Суравец дапамагае свайму галкіперу згуртаваць гэту атаку. Вуглавы на карысць Слоніма. І будзем глядзець за яшчэ адну стандарт. Нагадаем, што у гэтым туры матчаў у нядзелю не будзе. Падача удар па воротах і не забівае Слонім. Як жа зараз ратуе сваю каманду Вадзім Юхновіч. Яшчэ адна спроба. Цяпер ужо становішча па-за гульнёй. І ратуецца ўсё ж такі Астравец ад прапушчанага мяча. Вадзім Юхновіч сапраўдны герой эпізода. І проста Слонім мог зараз адгуляць адзін мяч, прымусіць суперніка гуляць нервную канцоўку, але ж галкіпер ратуе сваю каманду. Рыхтуецца Вадзім Юхновіч увесці мяч у гульню, а мы скончым тую думку, якую пачыналі на вуглавым. Не гуляецца ў нас тур у нядзелю, ўсё ж такі Вялікдзень. І замена у складзе Астраўца адбылася. Уступіў у гульню Ілля Бондаренко, 22 нумар, выхаванец футбольнага клуба Мінск. Знаходзіцца ён у Астраўцы па пагадненні арэнды, і замяніў ён Уладзіслава Яцкевіча, аўтара першага забітага гола ў нашым матчы. Ну а мы скончым думку. У нядзелю тур наш гуляцца не будзе. Ўсё ж такі Вялікдзень на Беларусі, што ў праваслаўных, што ў каталікоў, і таму у нас такі вось багаўгодны выходны. Ну а завтра у суботу о 14-й цэнтральны матч тура. Белшына ў Бабруйску будзе прымаць Пінскую Валну. Тым часам у нас вуглавы на карысць Астраўца. Малавік, падача ў штрафную. Удар па воротах блакуецца і не дазваляюць сланімчане суперніку з другой спробы прабіць. Скрыпнік здалёк б'е, але ж не трапляе ў вароты. О 15-й гадзіне распачнуць на сваю гульню Магілёўскі Дняпро і каманда АБФ У-19, і Ніва з Добізна і Асіповічы. О 16-й Орша будзе прымаць Ліду, і о 17-й тур скончыцца матчам Локамотив Гомель Мінск-2. Вось такая праграма у нас чацвёртага тура першай лігі. Ну а што тычыцца наступных матчаў каманд, то Астравец будзе 26-го красавіка прымаць Бабруйскую Белшыну. А 17:45 у Астраўцы гэты матч распачнецца. Што тычыцца Слоніма, у гэты ж дзень о 19-й згуляюць яны ў гасцях супраць дубля футбольнага клуба Мінск. Ну а тым часам Белашевіч у нас адпраўляе мяч на Толкачова. Толкачов зачапіўся, адгуляў на Піліпенка. Піліпенка хоча выйсці на ударную пазіцыю, прабівае Міхась, але ж забірае мяч у рукі Андрэй Агапаў. Але ж
як мінімум за спробу можемо ми похвалити футболіста Остраўца. І будем мы глядзець за працяг нашай гульні на палове поля гасцей. Парушэнне правілаў. Мікіта Качур на газоне. І будзе у нас стандарт. Говорится, домашний еще неизвестно. Рыхтуецца у нас штрафны, пакуль што знаходзіцца на газоне. Мікіта Качур уздымаецца без дапамогі дактароў ён на ногі. І будзем глядзець мы за стандартом. Когда следующего домашнего неизвестно. Следующий на вас. Рыхтуецца Вадзім Юхновіч выканаць гэты стандарт. І, дарэчы, скажам мы з вами, што сустракаюцца у нас сёння каманды, адна з которых ніколі у вышэйшым дывізіёне не гуляла, хаця быў блізкі Астравец да гэтага у сваім дэбютным сезоне, калі каманда заняла 5-е месца ў турнірнай табліцы першай лігі. Ну а што тычыцца Слоніма, то былі славутыя часы для каманды ў 90-е гады, калі яшчэ слонімскі камунальнік заходзіў у элітны дывізіён. Добра памятаюць мясцовыя заўзятары тыя часы і чакаюць іх вяртання. Замена ў складзе Слоніма, дарэчы, адбываецца. Замест Дмітрыя Вячоркі з'явіцца у нас на поле. Будем глядзець, хто. З'яўляецца у нас Владзімир Дзіяў, брат былога брэсцкага дынамаўца Макса Дзіява. І паглядзім, магчыма, у Дзіява малодшага атрымаецца, які ў старэйшага хутка сябе праявіць на Беларусі. І А ты дома уже? Замены в футбольном клубе «Островец». Вместо Александра Бакиновского, игравшего под номером 8. таксама замена ў складзе Остраўца. Ягор Сямёнаў выйшаў. Вместо Ивана Толкачева, игравшего под номером 27. Замест В игру вступил Александра Максим Бакіновича Лотыш, номер і Максим 21. Лотыш, добры знаёмы слонімскіх заўзятараў, памяняў Замена в Івана футбольном клубе Толкачова. «Слоним 2017». Вместо Дмитрия Вечерка, игравшего под номером 5, Замена, про якую мы з вами в уже игру казали. вступил Владимир Дзиев, номер 17. Машакін аддае наперад, не чапляецца за мяч яго партнёр, скрытнік. Перадача на Сямёнова. Сямёнаў на партнёра, не атрымліваецца ў таго удар. І быў гэта, дарэчы, Максим Лотыш. Конечно, вариант. Барацьба за мяч у цэнтры. Выйграюць слонімчане гэтую барацьбу. Перадача на край, гэта Кудзінаў. Кудзінаў супраць Белашевіча, і Белашевіч на гэты фінт суперніка не набыўся. Ау, на карысць Слоніма. Каля штрафной супернікаў. Барацьба за мяч. На падборы Кудзінаў. Машагін. Падача ў штрафную. Выходзіць Юхновіч. З варот выбівае мяч кулакамі. І дайшоў гэты мяч да Андрэя Агапова. Яшчэ адзін аут на карысць Слоніма. Машагін. Збіваюць яго з ног, робіць гэта Белашевіч без парушэння правілаў. І вось зараз Ілля Бондаренко ў цэнтры поля праз сябе мяч прымае. Прыгажосць сёння ад нападаючых Астраўца, што Яцкевіч забіў праз сябе, што Бондаренко вось так, нібыта Златан Ібрагімавіч мяч прыняў, ну а тым часам Слонім даводзіць сваю атаку да удара, але ж не даводзіць да гола. Удар ад варот Вадзіма Юхновіча будзе. І рыхтуемся мы сачыць за стандартам ад галкіпера.
Закид на паловым поле. Слоніма, Сямёнов за мяч чапляецца, спрабуе на Піліпенка згуляць, але ж парушаюць правілы футбалісты Слоніма. Выбачаецца там адзін з паўабаронцаў каманды Сергея Падрэцкага, спецыяліста, для якога гэты вопыт на такім узроўні першы. Працаваў ён з дзецьмі, паспеў з'ездзіць і у Скандынавію, папрацаваць па-за межамі футбола. Ну, а што тычыцца футбольнай кар'еры, то агулам яе Сергей Падрэцкі аддаў мясцоваму футболу, таму гэта вось такая маладая мясцовая легенда, можам і так сказаць. І будзем глядзець за тым, як у яго атрымаецца утрымаць клуб у першай лізе. Усё ж такі іншай задачы пакуль у Слоніма няма, усё ж такі пака няма іншага фінансавання, іншай падтрымкі ад уладаў рэгіёну каманды, то пакуль падобныя задачы толькі можна ставіць. Вось у нас Джога Боніта па-астравецкі, але ж з тым, што трапіў мяч у становішча, трапіў футбаліст Астраўца з мячом у становішча па-за гульнёй. Але ж такія вось бразільскія ноткі на беларускім футболе мы пабачылі. І было б прыгожа, канешне, если б гэтыя бразільскія ноткі перараслі ў бразільскі гол. Ну а тым часам Закід ад Агапова, Скрыпнік. І зноў жа выходзіць у атаку Астравец, Качуру становячы па-за гульнёй, нават не Качуру, 22 нумар для Бондаренко становячы па-за гульнёй. Знаходзіўся і бачым мы, што зараз Астравец дзейнічае такое пачуццё, што без чыстага форварда, бо Бондаренко цягнецца да правага края. Гэта такі вось астравецкі Радрыга Гоэс. Ну а функцыі цэнтр форварда можа ў нас выканаць і той жа Ягор Сямёнов. Напрыклад, пакуль што Слоніма атацы, Папава з мячом, аддае перадачу на Кудзінова, Кудзінов падае, і які скок ад Вадзіма Юхновіча. Брава, галкіпер! Просто сёння шоу напрыканцы матча пачынае у нас Астравец рабіць для заўзятараў. Ну і ўсё ж такі гэта футбол, шаноўнае гаспадарства, ён у нас у першую чаргу гуляецца для яго аматараў, і калі футбалісты будуць гуляць так прыгожа, з сэрцам, то і заўзятары на матч пацягнуцца. Нават калі не будзе умоваў, нават калі не будзе там 10 фудкортаў, трыбун з навесамі, але калі футбалісты прыгожа з сэрцам гуляюць на полі, то вы і заўзятарам на гэта прыемна паглядзець. Удар ад ворот. І у нас спрабуе Слонім. Зноў жа. Разгарнуць на атаку, але ж сканчваецца яна парушэннем правілаў і сядзіць на газоне футбаліста Астраўца. І у нас з вами стандарт для гасцей. Казалі мы ўжо пра тое, дзе каманды апынуцца ў наступным туры, але ж скажам, дзе каманда апынуцца пасля гэтага матча ў лайф-табліцы, калі гульня скончыцца менавіта так, як яна праходзіць. Вось зараз Кудзінаў можа сваё вескае слова сказаць супраць. Падача, удар па воротах, 1-2. Забівае ўсё ж такі Слонім. І у нас тут невялічкая бойка за мяч. Усё ж такі нагуляў на свой гол. Слонім, ён яго забівае, але ж і не позна гэта зрабілі гаспадары. Але шановных гаспадарцаў, успамінаючы учорашні матч Лігі Еўропы паміж Манчестер Юнайтед і Ліёнам, можна сказаць, што магчыма, калі трэба, Слонім забіў. Зараз велізарны эмацыйны пад'ём у гаспадароў. І
патрэбна Слоніму яшчэ адзін гол, каб лік зраўняць, але ж зараз Астравец спрабуе хутка вярнуць перавес у 2 галы, ну а мы чакаем аб'яўлення, хто ж гэты мяч у нас забіў. Гол воротам футбольного клуба «Астровец» забил Роман Мушулов. І все-таки Роман Мушулов забивае свой гол. Вельмі актыўны гэты хлопец быў у першай палове. Один раз яму Юхнович забіць не дазволіў, ну а на спробе нумар 2 Мушулов ужо быў дакладны. Яшчэ один закид наперад. Мушулов і направляе ён мяч на галкіпера. Ягор Кудинов, автор голевой передачи. К основному времени матча добавлено минимум 4 минуты. І 4 хвилини у нас додається до основного часу тайма номер 2. Тим часом Ягор Семенов тягне мяч у штрафную, прострельває. Яшчэ подача. Шапляется там за мяч, стоит за астравецких футболистов. Протягивают у нас астраўчане плесці павуціння каля штрафной суперніка, і хто калі не Михась Піліпенка. Спартакаўскі выхаванец будзе гэты муркі забяганні рабіць, а у нас вуглавы для астраўца. І будем глядзець мы за стандарт. Каля мяча у нас может быть Юрий Воловик, и докладно ён пайшоў там Егор Семенов, але ж менавіта Воловик. Здавалася, будзе выконваць падачу, але Михась Піліпенка падае на далёкую стойку, пералятае мяч праз Лотыша, і, шановнае спадарства, гэта пенальти. Пенальти а фавор футбольный клуб «Астровец». Скажем мы, как порадовать нашего маленького заўзятара у цішоку мадридского Реала, как пачуў знаёмыя іспанскія словы. И 11-метровый для астраўца Михась Піліпенка пайшоў да мяча. Парушыў правілы слонімскі футболист. И будет у нас дуэль Піліпенка-Агапов. Рыхтуется у нас Михась Піліпенка до удара. Атрымлівае апошнія парады от Амина Куркхелі. И чакаем мы сканчэння гэтай дуэли. Піліпенка супраць Агапова, Агапов супраць Піліпенка, удар по воротах, и 3-1 робіцца лік на карысць Слоніма. Гэта Михась Піліпенка. Открывае лік сваім голам российский футболист у нашем чемпионате. И здымае усе пытанні у гэтым матчы. Гол воротов футбольного клуба «Слон» 2017 забил Михаил Пилипенко, номер 18. У нас на карысць астраўца. Яшчэ некалькі атак могуць каманды правесці. Яшчэ прыкладна на 1,5 хвіліны застаецца у нас да сканчэння дададзенага часу да другога тайма. Бачым мы, што Слонім не спыняецца. Слонім спрабуе штось стварыць каля варот супернікаў. І ўсё ж таки манчестэрскі варыянт у Слоніма не атрымаўся. Атрымаўся варыянт лондонскі, як Арсенал Астравец забіў напрыканцы матча, і ўсё ж таки зняў усе пытанні у нашай сустрэчы.
Апошнія хвіліни нашага матча. Астравец наперадзе 3-1. І скажем мы з вами, што пры перамозе сёння Астравец у лайф-таблицы выходит на первое место у турнирной таблицы. Слоним спускается на 6-ю позицию. 3-1 у нашем матче выиграя Астравец. Владислав Яцкевич, Иван Толкачев и Михаил Филипенко, авторы голов для гостей. У господаров своим мячом отзначился Роман Мушулов. И на этом будем мы с вами сканчивать. Працював на гулі для вас коментатор Иван Мицкевич. Жадаю вам доброго здоров'я, доброго вялікдня. Раней, чим треба, говорю вам Христос у воскрес. І зустрінемося ми з вами на белорусском футболе. До побачення і доброго вечора.